Тацяна Колас былая супрацоўніца Мінгарвыканкама, кінутая за краты на 6,5 гадоў па справе «Чорная кніга Беларусі». Яе затрымалі яшчэ ў 2022 годзе. Паводле паведамленняў праўладных тэлеграм-каналаў, яна мела доступ да персанальных дадзеных сілавікоў, якія нібыта перадавала каналу «Чорная кніга Беларусі». Тацяну вінавацілі паводле 4 крымінальных артыкулаў. Гэта і распальванне варожасці, і неправамернае завалодванне камп'ютарнай інфармацыяй, і незаконныя дзеянні з персанальнымі дадзенымі, ды перавышэнне службовых паўнамоцтваў. Да суда жанчыну пакінулі пад хатнім арыштам. Пазней яе ўнеслі ў спіс тэрарыстаў і ў пералік асобаў, датычных да экстрэмісцкай дзейнасці. Цяпер Тацяна Колас адбывае пакаранне ў жаночай калоніі нумар 4 ў горадзе Гомелі. Свабоду Тацяне Колас, свабоду ўсім беларускім палітвязням.